на ганак гэтага легендарнага, гэта кармілкі, мне падалося, што я спаткаю Вову, але Вовы няма, яго не будзе. Сталася так, што я даведаўся пра гэтую навіну праз тэлефон, праз званок майго сябра. У той жа вечар я напісаў верш, прысвечаны Валодзе. Я так і напісаў: памяці Вовы Банько ў вянок на труну. І я хацеў, каб мой сябра паклаў гэты верш на труну альбо ў вянок. Пра штосьці такога не сталася. І таму, ведаеце, сёння я не хачу чытаць гэты верш, а хачу прачытаць верш, які прысвечаны жывому, маладому чалавеку. Але ён, у чымсьці, гэты тэкст сугучны матывам, танальнасці, гукам і маім адносінам да Валодзі, які ніколі не быў маім блізкім сябрам. Ён быў маім прыяцелем, але я гэта вельмі цаніў. Гэтую цеплыню, шчырасць і ў пэўным сэнсе адданасць. Ты тканіны падпальваеш, плавіш пярсцёнкі на дзеўнах, распускаешся макам вясновым зімою, што так неспадзеўна. Краявідам самотным з табою, напэўна, надзейна. Ты сярод над магілля ў свінтарнай блукаеш, пытаешся, дзе я? І сплятаеш вянкі чараўніцаў начных матыёлаў, і спяваеш разгублена песні з заблытаных словаў. Ты шкадуеш свайго сябрука па вукані бараку, выпускаеш на волю яго з кватэры бараку. Цішыня вечаровая, думкі трувацца спрэс, і такі недарэчна глухі ад яе смс. Ты прыдумаў імя сабе дзіўнае, хвост пацучыны. Проста так захацелася без ніякай прычыны. І пачынаюцца без ніякай нагоды твае ночы бяссонныя, ранкі, дні, прыгоды. Ты працэсію згладзіў у лепшых традыцыях жанру, адпусціў і загладзіў кадонні пякельнага жару. Ну а потым лагодны пакрочыў пад мост акустычны. Тут твой пот і пагорба, камянелы, бетонны, містычны. Тут ты слухаў харал дажджавы, лівень першы. А прыйшоўшы дадому, пісаў адмысловыя вершы пра няздольнасць дачуць да канца рытмы сэрца, што б'ецца шалёна хутчэй за 100 000 мольгерцаў і трымціць. Ну а потым спыняецца раптам, і ты робішся вольным, прачуленым вечнасці, братам. Наступны верш я не прачытаю, ну, я перадумаў. Захапіў з сабою. Ён у альбом Марыі Дуброўскай і ў расцвечаны букет вершаў на магілу Ігара Цвяраніна. Але ён сугучны. Спецыяльна нічога тэстаментаў чытаць не буду. Ён прысвечаны уласнаму скону. Я чую водар хрызантэмаў, якія кінуць мне ў труну. У безлічы сакральных тэмаў патрэбную я не знайду. І годзе ўжо ўсмешцы бляклай на целе сумна красаваць. Я не даваў ніколі клятваў, што мог вось так жыццём аддаць. Так лёгка і безабаронна, так вольна, моўчкі, пакваля. Калі канал, то сніў я поўна і саркастычны твар даля.